Прыпынак упрыгожаны інфармацыйнымі банерамі, на якіх даведка, як паводзіць сябе ў розных надзвычайных сітуацыях і куды звяртацца па дапамогу. Кожны, хто чакае свой транспарт, можа пазнаёміцца з карыснай інфармацыяй. Аўтар ідэі – брэсцкі гарадскі аддзел па надзвычайных сітуацыях. Самоцель – это снижение количества пожаров и чрезвычайных ситуаций, конечно же, снижение гибели людей. Министерство по чрезвычайным ситуациям всегда ищет новые креативные идеи для того, чтобы донести людям основные требования пожарной безопасности. И вот сегодня мы открываем остановку в стиле МЧС, где есть и для взрослых, и для детей информация по вопросам безопасности жизнедеятельности. Такія прыпынкі ўжо ёсць у Брэсцкай вобласці. У абласным цэнтры гэты пакуль першы, але не апошні, запэўніваюць выратавальнікі.